Мне часта казала матуля: «Будзь верным радзіме, сынок, з усімі у згодзе жыві, цану сабе помні, ты знай і праўду па жыцці нясі». А я падрастаў. А бацька мне зноў жа казаў: «Ты лёгкага хлеба, сынок, не шукай, да ведаў імкніся ўпарта, радзіму сваю праслаўляй і стань для яе сынам вартым». А я падрастаў. Дзядуля ў дома мяне сустракаў, і свой мне наказ на жыццё ён даваў. Вайну я прайшоў і зусім не хачу, каб слёзы і гора прыйшлі на зямлю. Усё беражы, што ёсць у цябе, але падзяліся ўсім сваім сябрам у бядзе. А я падрастаў. Бабуля з матуляй мяне гадавала, і толькі аднойчы яна мне сказала: «Час хутка бяжыць, і не вечныя мы, бацькам да зямлі пакланіся, і дзе б ты ні быў, на якой бы зямлі, а ўсё ж на радзіму сваю ты вярніся». А я падрастаў. Іх словы ў душы па жыцці я нясу, наказы выконваць гатовы, куточак, дзе вырас, забыць не змагу. Зусім не цураюся роднай я мовы, а школу закончу, вучыцца пайду. Да ведаў я змалку імкнуся. Не бойцеся, родныя, я зберагу усё тое, чаму я ад вас навучыўся.